Добрый день, панове. Сегодня я хотел бы поговорить про любимую мною конспирологию. Я ее страшно люблю. Без яе я і нават не мыслю, як існаваць. Ну, да справы. Хто кіраваў аперацыяй супраць Лукашэнкі ў 2020 годзе? Уже 5 гадоў прайшло амаль што. А не все зразумела. Для мяне пакуль, напрыклад, незразумела ў падзеях 2020 года две рэчы. Хто даў Ціханаўскаму мільён, першая рэч, і хто падсунуў Бабарыку кандыдатуру Калеснікавай разам з гэтымі бадзяжнымі лабухамі, з гэтым цыркам лабухаў і спартоўцаў і разам з маладымі ваўкамі журналістыкі. Вот другая рэч. Зразумела, што гэта былі рускія лялькаводы. Але якія яны маюць прозвішчы, хто гэта быў канкрэтна і на каго яны працавалі ў праекце «Змова супраць Лукашэнкі». Ну, мне раяць узгадаць фігуру Дмітрыя Мазепіна. Этнічнага беларуса, расійскага алігарха і кіраўніка Уралхіма і Уралкалія, велізарных прадпрыемстваў расійскіх. Біяграфія у этого Мазепіна у яго адпаведная. Тыповы такі супрацоўнік армейскай выведкі. Ну, можаце самі пацікавіцца. З гэтага пункту гледжання, дарэчы, трэба ацэньваць таксама і самога Бабарыку, бо ягоная біяграфія таксама адназначна паказвае на тое, што ён супрацоўнічаў са спецслужбамі, которые яго рухалі. Ну, не ведаем адкуль, але ад якога, так сказаць, часовага адбітка, але тое, што ён пачаў адразу працаваць на нейкіх такіх спецыфічных пасадах, кажа, што з маладосці ён быў у полі зроку гэтых арганізацыяў. Ну так, адносна Мазепіна. Все добра памятаюць, як тады Мазепіна ў нас наўпрост афіцыйная прапаганда абвінавачвала ў арганізацыі змовы. Але так, і гэта безумоўна, ён да гэтага быў далучаны, але это ён же не мог сам з уласнай ініцыятывы замахвацца на Лукашэнку, бо такога рашэння на высокім міжнародным узроўні, рашэнні, которые тычацца спецслужбаў у Расіі, прымае адзін чалавек, это Пуцін асабіста і ніхто іншы. Ён быў датычны, канешне, да гэтай справы. Але ён быў толькі у якасці прылады, ён быў выкарыстаны. Ну, калі гэта ён сапраўды фінансаваў каманду беларускіх паўстанцаў, таму што Мазепін ад гэтага катэгарычна адмаўляецца. І ўсе астатнія адмаўляюцца. І нас Мазепін не фінансаваў. Все гэтыя нехты, там, Сцёпкі, Пуцілы і гэтак далей. Не-не-не. І тыя кажуць, ніякай сувязі ў іх з Мазепіным не было. І гэты кажа, нікого я там у вас не фінансаваў. Такім чынам, саму гульню вялі асобы з Крамля. А сам-то Пуцін практыкуе такі падыход, калі нехта прапануе актыўнае мерапрыемства. І няма ніякай упэўненасці, што яно адбудзецца паспяхова, ажыццявіцца, то Пуцін дае такому чалавеку зялёнае святло, маўляў, рабі, вось табе сцяг у рукі,
дакажы, што прапанова твая слушная, а сам я застануся недатычным да брудных справаў, і у выпадку, калі нічога добрага не атрымаецца, я буду недатычны да гэтага, і цень няўдачы не падзе на мяне. Ну, а ты рабі сваю справу, тое, што прапанаваў, рабі. Хаця, канешне, не гледзячы на тое, што Мазепін адмаўляе свой удзел у паўстанні, але прычынаў помсціць Лукашэнку расійскіх калійшчыкаў больш чым дастаткова. Адна гісторыя з арыштам дырэктара Уралкалія Баумгіртнера чаго варта, калі хто памятае. Яго тут арыштавалі, трымалі ў СІЗА, пакуль не дамовіліся на вышэйшым узроўні, каб яго выпусціць. І з алігархам Гуцырыевым, который спрабаваў даць хабар Лукашэнку ледзь не ў ягоным прэзідэнцкім кабінеце, таксама гісторыя была з працягам вельмі, і, скажам так, не вельмі ўдалым для самого Гуцырыева. І толькі ж ўсё роўна мы ў самастойнасць іх змовы паверыць не можам. Ну, затое праз фінансістаў можна выйсці і на штаб крамлёўскіх арганізатараў, калі прыняць тую версію, што ўсё ж такі фінансісты нейкія былі, і што гэта маглі быць менавіта тыя асобы, пра якіх мы зараз цяпер узгадалі. І вось праз іх можна выйсці на штаб крамлёўскіх арганізатараў, которые падбіралі выканаўцаў, шукалі крыніцы фінансавання, ну, стваралі выведку, бяспеку і ахову каманды замахоўцаў. Цікава, дзе ў іх, у якіх месцах, у якіх гарадах Беларусі, Расіі быў галоўны штаб і філіі гэтага штаба, дзе яны збіраліся, на якіх кватэрах, ці кабінетах, у якіх кабінетах шукаліся. Ну, мы памятаем таксама паноў Суздальцева і Балкунца. Памятаем і паліттэхнолага Шклярова, которого таксама пасадзілі у СІЗА, а потым яго забраў ледзь не асабіста Пампеа, а мы яго аддалі ў якасці, жэста добрай волі. І мы памятаем астатніх удзельнікаў гэтай каманды з Расіі, якая прыехала, праштурхоўваць Бабарыку. В эту каманду входили отставные менты, розныя агентуры і яшчэ разнастайныя авантурысты. І галоўнае, мы ж не можам забыць спробу інфільтраваць у беларускае асяроддзе напярэдадні выбараў, перад самымі выбарамі, здаецца, там за тыдзень ці за 10 дзён наёмнікаў вагнераўцаў, гэтага самага Прыгожина, который аказаўся зусім не такім простым, як нам магло бы падацца такім. Ён быў барыга, які забяспечваў вайну гэтаму Вагнеру, гэтай мілітарнай групоўкі. І гэтых вагнераўцаў завезлі пад прыкрыццём падрыўной дзейнасці спецслужбаў Украіны, дарэчы. То есть рускія скарысталі нейкія падкопы, якія рабіла Украіна пад вагнераўцаў. Яны скарысталі гэтую сітуацыю, каб завесці ў Беларусь тых самых вагнераўцаў. І тут потым яны маглі бы у выпадку няўдалага галасавання за Лукашэнку і ў выніку няўдалага развіцця падзеяў яны маглі б сыграць тут вялікую ролю, як
згуляў этую ролю на Донбасе Старалкоў, там Безлер, хто там яшчэ, ну і гэтак далей. Вось магло тое адбыцца, магло. Ну, дзякуй Богу, вагнераўцаў выкрылі і выперлі з Беларусі. Памятаем мы і тое, што філія змоўшчыкаў актыўна працавала таксама яшчэ і ў Германіі. Бачыце, якая геаграфія? Расія, Украіна, ну, Беларусь, само сабой, яшчэ і Германія, дзе нямецкія камрады стварылі сваім таварышам з Расіі самыя спрыяльныя ўмовы гэтым змоўшчыкам расійскім і далі ў распараджэнне іх нават дзяржаўнае тэлебачанне. І немцы гэтыя былі задзейнічаны яшчэ амаль за год да выбараў 20-го года. Тады ў Германіі раптам пачалі падымаць праз фальшывага уцекача з Беларусі Гараўскага, былога супрацоўніка, спецслужбаў, падначаленага, Паўліка, вось, который потым шмат гадоў адседзеў за здзяйсненне злачынстваў. І, канешне, гэтага Гараўскага накіравалі у Германію з правакацыйнай мэтаю. Вось, і раптам там пачалі падымаць пытанне, вось, гісторыю пра забойства былога міністра ўнутраных спраў Беларусі Захаранкі. А гэта гісторыя ўжо даўно была, па-першае, забытая, а па-другое, это быў такі глухар, который ўжо не трэба было рухаць, таму што все было зразумела і не было дастаткова толькі доказаў. Вось. А доказы непатрэбныя былі чаму? Таму што, як сказаў Лукашенко, я вам не дазволю хадзіць па Мінску з трупам туды-сюды. Ну і вось. Значыць, Гараўскі быў гэта накіраваны туды ў Германію з той мэтай, каб якраз даць пачатак, гэтай вось кампаніі змовы супраць Лукашэнкі. Прычым там рабілі нейкія нелегальныя справы на нашых тэрыторыях, а ў Германіі ўжо такое забеспячэнне прапагандысцкае пачалі. Ну і, канешне, там жа ж у Нямецчыне была завербавана і Калеснікава. Ну, на мой погляд, канспіролага. Чаму так у Германіі і чаму так быў выбраны чалавек, который там круціўся? Бо ў Лукашэнкі на Расіі паўсюль былі і ёсць свае людзі. І тайныя аперацыі з абраннем самага галоўнага дзеючага чалавека ў штабе будучага кандыдата Бабарыкі трэба было праводзіць дзесьці за мяжой, падалей ад вачэй, ад выведкі і ад сяброў Лукашэнкі. Бо у Лукашэнкі шмат сяброў, шмат у Расіі асабліва. Таму такія рэчы ў Расіі лепей не рабіць. Данясуць Александру Григоровичу ўсё роўна. Там ёсць каму. І доўга будзе яшчэ. Але ж хто быў насамрэч заказчыкам спецаперацыі і кіраўніком штаба змоўшчыкаў у Маскве, у галоўным штабе? Калі гэта не кіраўнік з адміністрацыі прэзідэнта, не сам кіраўнік і не яго намеснікі. Калі гэта не намеснікі кіраўніка, то гэта нехта непасрэдна з іх падначаленых. Але хто канкрэтна? Якія ў вас, шаноўнае гаспадарства, ёсць на гэты конт думкі і меркаванні? Напішыце, калі ласка, у каментарах.